Дарагі сябры, у сённяшнім выпуску мы з вамі працягнем гаворку пра структурна-тыпалагічныя асаблівасці кітайскіх моваў, а менавіта пра фанетычныя асаблівасці. І адразу адзначу, што я маю здольнасць да апісання толькі тых асаблівасцей, што тычацца стандартызаванага літаратурнага варыянту путунхуа, якія сама вывучала і працягваю вывучаць, але вы мусіце мець на ўвазе, што ў іншых кітайскіх мовах гэтыя асаблівасці могуць істотна радыкальна адрознівацца. І пачнем з такога маленькага міфа пра кітайскую мову аб тым, што вось кітайцы яны вельмі такія музычныя, у іх вельмі добры музычны слых і ўвогуле у іх музычны націск. Насамрэч, музычны націск не характэрны для кітайскай мовы, можаце пачытаць, што гэта такое. Для кітайскай мовы характэрны націск танальны. Што такое тон? Тон гэта спосаб вымаўлення складу, так? Асноўная фанетычная адзінка ў кітайскай мове гэта склад. Я зараз вам прадэманструю 4 асноўных тоны ў путунхуа. Звычайна гэта дэманструецца для пачаткоўцаў на прыкладзе склада ма, і я не буду ў гэтым выключэннем. Вось першы тон чытаецца роўна, кожны на сваёй вышыні. Вось я чытаю як ма, хтосьці можа чытаць крышачку вышэй ма, хтосьці ніжэй ма і гэтак далей, аднак трэба роўненька вось на сваёй вышыні. Ма, ма. І калі мы пераходзім да другога тона, то у ім мы уздымаемся вось да гэтай сваёй вышыні, як задаем пытанне ма, нібыта нешта пытаемся. Трэці тон гэта такая свайго рода хваля, гук вельмі нізка падае, а пасля ўзыходзіць ма. Аднак трэба улічваць, што ў плыні жывога маўлення звычайна гэтая другая частка узыходзячая, яна проста апускаецца, проста атрымліваецца ма. Такі гук. І чацвёрты тон, ён як бы такі падаючы. Ма, як у нас вымаўляецца сцвярджэнне. Такім чынам, мы з вамі акрэслілі 4 асноўных тоны. Увогуле ўсё пабудавана на складах, і склады складаюцца з ініцыяляў і фіналяў. Гэта зычныя гукі і галосныя, а таксама вось напрыканцы могуць ісці носавыя гукі, то бок могуць быць і закрытыя склады, аднак у асноўным яны адкрытыя. Дарэчы, як у беларускай мове, як і кітайскай імкнецца да адкрытасці складоў, што проста вось зручна вымаўляць зычна галосных і так далей. Для запісу кітайскіх словаў выкарыстоўваецца такая сістэма фанетычнай транскрыпцыі, як піньінь. Гэта вельмі зручна для маленькіх навучэнцаў. Вось у школе актыўна выкарыстоўваецца таксама замежнымі студэнтамі, якія вывучаюць кітайскую мову. Аднак трэба адразу улічваць, што вось гэтая сістэма піньінь, яна даволі істотна адрозніваецца ад нашай еўрапейскай сістэмы транскрыпцыі словаў, ад міжнароднай вось гэтай сістэмы. Вось давайце я вам прывяду некалькі прыкладаў, і вы адразу падумайце, як бы вы прачыталі слова. Так, вось я прыведу слова і запіс, а пасля я вам яго прачытаю. Вось першае слова з запісам, так, і яно чытаецца як жэн, і гэта чалавек. Вось, калі ласка, другое слово. Падумайце, як бы вы прачыталі. Чытаецца як сінчы. Так, і калі ласка, трэцяе слово, падумайце, як бы вы прачыталі. Чытаецца як Вось. Значыць, вы маглі паспець заўважыць, што даволі істотна адрозніваюцца ад нашых вось гэтых знакаў транскрыпцыі. Вось, дарагі сябры, калі у вас узніклі пытанні, вы хочаце неяк падрабязней расказаць гэтую тэму, калі ласка, пішыце ў каментарах, а мы з вамі працягнем у наступных відэа.